Уладзімір Караткевіч моцна любіў Беларусь, яе гісторыю і людзей, але больш за ўсё любіў падарожнічаць. У такім прыгожым і багаты на таленту куточку Слонімшчыны не пабываць і не палюбіць яго Уладзімір Караткевіч проста не мог. Ён не толькі бываў на Слонімшчыне, але шчыра сябраваў з многімі слонімскімі паэтамі. У 1981 годзе Уладзімір Караткевіч прыехаў у Слонім разам з жонкай і гісторыкам Анатоліем Кулагіным, каб сабраць матэрыялы для будучай сваёй кнігі «Помнікі Слоніма». Кніга атрымалася унікальнай. Да сённяшняга дня ніхто падобнага пра помнікі Слоніма так не напісаў. Бываючы ў Слонімі, Уладзімір Караткевіч любіў пахадзіць па берагах Шчары і канала Агінскага, што з цягам часу выразіў свае ўражанні ў нарысах «Зямля пад белымі крыламі». Захапляўся Уладзімір Караткевіч і бяздонным возерам, цікавіўся старажытнаславянскімі могілкамі 5-9 стагоддзя, што лівёўскія клепачы. Пра гэта ён пісаў у сваім рамане «Хрыстос прызямліўся ў Вародні». І зараз я прачытаю урывак. Пад вечар мы прыйшлі з ім на бераг бяздоннага возера пад Слонімам і тут вырашылі начаваць. Галоднымі, бо я не спадзяваўся на тое, што нешта спаймае на сваю самаробную вуду. Возера было ўсё празрыста-чырвонае, гладкае, як люстра, але лясы вакол яго былі таксама зялёна-аранжавыя. «Што ты ён гаворыць?» – спрасіў жаба. «Не ведаю», – паціснуў плячамі Балвановіч. Мы селі на адзіным голым узгорку, які зарос доўгімі, як косы, травою. Гэта, відаць, быў некі могільнік, бо сям-там, прадзіраўшы зямную шкуру, тырчалі з зямлі вострыя камяні, як піраміды, толькі вузкія ля зямлі і доўгія, амаль у чалавечы рост. То прамыя, а то нахілёныя, якая з 3 бокамі, а якая з 4, і як дах чатырохкутнай вежы. Уладзімір Караткевіч пражыў усяго 54 гады. Ён заўсёды радаўся сустрэчам са слонімскай зямлёй і яе людзьмі.